Меня зовут Диана. Мяне завуць Антось. Мы сям'я беларускіх майстроў, якія займаюцца рэканструкцыяй беларускіх строяў. Мы тчэм, вышываем, аднаўляем беларускую культуру і традыцыі. Робім усё для таго, каб зрабіць беларускіх людзей прыгожымі і каб яны мелі беларускі традыцыйны строй у кожнай хаце. Мяне маці з дзяцінства вазіла на усякія такія традыцыйныя этнаграфічныя тусоўкі. Як бы спачатку мы з ёю больш цікавіліся сярэднявечнай культурай, ездзілі на фестывалі, глядзелі на вось гэтых рэканструктараў, а потым неяк паступова пачалі пераходзіць у беларускі традыцыйны строй. Пасля паездак на Багач, гуканне вясны, усе вось такія этнаграфічныя святы мы пабачылі людзей у прыгожых беларускіх строях. І, вядома, нам жа таксама захацелася гэты строй, таксама быць прыгожымі, быць у тэме. І мы пачалі даследаванне сваё, як, што і з чаго пачаць. І вось з маці мы аднавілі сабе, зрабілі строі. Канешне, спачатку яны былі такія не надта дакладныя, не надта такія прыгожыя і добрыя, але ж пачаць з чагосьці трэба. Ну і вось паступова з'яўлялася вось гэта нагледжанасць, гэта такая больш дакладнасць у нашых строях. І вось пачалі, рабілі і дайшлі да такога. Мая ж гісторыя пачынаецца таксама з маёй сям'і, але больш з майго старэйшага брата. Ён ужо з дзяцінства ведаў, што хацеў стаць археолагам, таму у сям'і заўсёды было багата гісторыі, фільмаў пра гісторыю, кнігаў пра гісторыю і розных размоў. Але калі я пераехаў вучыцца ў Гародні, я пазнаёміўся з людзьмі, якія займаліся беларускімі танцамі. Яны збіраліся і проста танчылі танцы пад беларускую музыку, пад гармонік, пад дуду. І з цягам часу я пачаў ездзіць на розныя імпрэзы, на ночы танцаў, проста на танцавальныя вечарыны ў іншыя гарады. І потым падумаў, што варта мець свой строй, варта мець сваю кашулю. Аснова традыцыйнага беларускага строю, безумоўна, гэта кашуля і спадніцы, без гэтага ніяк, але ж туды ўваходзяць не толькі гэта. Яшчэ варта мець фартух і, магчыма, гарсет. Таксама пажадана, каб быў паяс, бо без яго выходзіць на вуліцу было, скажам так, трошкі непрылічна. Ну і, канешне, замужняя жанчына павінна была мець галаўны убор – чапец, намітку або хустку. Незамужнія дзяўчаты маглі хадзіць з непакрытай галавою. Пацеркі з вушніцы, уся вось гэтая прыгоженькая дробязь, гэта ўжо было не абавязкова, але пажадана. І, канешне ж, любая жанчына хацела сабе гэта прыдбаць. Насамрэч, беларускі строй і ўвогуле строй гэта не нейкія канкрэтныя рэчы, якія людзі апраналі. Гэта адразу ўсё, увесь камплект. Гэта і абутак, і верхняя вопратка, і ніжняя вопратка. Гэта і паяс, і нейкі галаўны убор. І ўпрыгожванне ў жанчынці, ўсё, што маглі выкарыстоўваць у якасці аздаблення сябе ці сваёй вопраткі. Калі гэта стылізацыя, то якога-небудзь з гэтага перачня можа не быць. То бок можна спакойна выйсці і ў кашулі проста, ці апрануць спадніцу традыцыйную з якой-небудзь сучаснай футболкай, ці блузкай, ці нешта такое. Або адзець нейкі асобны элемент да сучаснага гардэроба. Гэта ўжо можна лічыць стылізацыяй. Пачынаем заўсёды з самага простага. Самае простае гэта здымкі ўжо тыя, якія мы маем. Ці гэта здымкі музейных экспанатаў з якіх-небудзь інтэрнэт-суполак. Калі там ёсць гісторыя гэтых здымкаў, гэтых рэчаў, гэта вельмі добра. Калі нам патрэбна якая-небудзь мясцовасць, але яна не мае фотаздымкаў у інтэрнэце ці ў якой-небудзь кніжкі, ці калі яны ёсць, але яны недастаткова добрыя, недастаткова якасныя, тады мы можам паехаць у нейкі горад, у нейкую вёску, пафатаграфаваць кашулю, паглядзець, як яна пашыта. І гэта значна лепш, чым глядзець ужо гатовыя здымкі. Бо на гатовых здымках мы бачым тое, што адфатаграфавалі, а гэта не заўсёды адпавядае нашым неабходнасцям, нашым патрэбнасцям. Але калі мы выязджаем ужо ў музеі, глядзім у фондах кашулі, мы можам паверціць яе так, як хочам мы, так, як трэба нам паглядзець усе швы з усіх бакоў, вывернуць яе наізнанку, паглядзець. Можам палічыць, колькі там канкрэтна крыжыкаў, ці колькі нітак яна шылася. Канешне, ужо калі ты займаешся гэтым на пастаяннай аснове, у цябе вока само адмірае гэту колькасць крыжыкаў у радку, таму ты ўжо можаш глянуць на нейкі элемент і зразумець, што тут вось столькі крыжыкаў ці столькі
трэба прашыць. Таму гэта ўжо не так уж і складана. Нават з вельмі паганага здымка можна перасняць даволі якасную схему. Ездзіць па музеях, працаваць з літаратурай, працаваць з фотаздымкамі — гэта ўсё таксама неад'емлемая частка нашай працы. І гэта не толькі неад'емлема, але яшчэ і цікава, бо калі ты шукаеш адно, ты можаш знайсці нешта іншае, што табе зараз не трэба, але гэта можа табе спатрэбіцца праз нейкі час, і ты ўжо думаеш: недзе я гэта бачыў, і пачынаеш усё шукаць занава. Асноўныя традыцыйныя спосабы аздаблення беларускіх строяў — гэта, канешне, вышыўка і ткацтва. Часам бывае, спалучаецца і тое, бывае, што толькі ткуць ці толькі вышываюць. Гэта таксама такая рэгіянальная фішка. Акрамя вышыўкі і ткацтва можна аздабляць нейкімі дэкаратыўнымі швамі, вось накшталт гэтага кобранскага строю, там, дзе выстрачваюцца вось гэтыя такія круглыя швы на машынкі. Ці, напрыклад, гэта ж аплікацыя, таксама такая рэгіянальная фішка, якая вось больш нідзе практычна не паўтараецца. Вось тут у нас няглебская кашулька, якая зроблена з двух частак палатна. Верхняя частка у нас з тонкай прыемнай тканінкі, такой вельмі далікатненькай, а ніжняя ўжо з больш грубай. Такое вельмі часта выкарыстоўвалася у такіх эканамічных мэтах, каб не траціць добрае якаснае палатно на тыя часткі кашулі, якія будуць небачныя. Тут цалкам тканыя рукавы, такія вельмі прыгожыя, такім дробненькім узорам, вельмі далікатным, вельмі такім прыгожым чырвоным колерам халоднага адцення. Рукавы вышыты вельмі дробненькім крыжачкам. Тут ёсць нават невялічкае злучальнае шво на манжэтах. Таксама па краю рукавоў у нас ідзе упрыгожванне швом наборам гарызантальным. І таксама тут ёсць злучальныя швы і такая далікатная дробненькая абмётка. Низ кашулі вышыты вось такім буйным крыжыкам, геаметрычнымі такімі зорачкамі. Тэкстура нітак ва ўсіх кашулях можа быць розная, і вось менавіта тэкстуру падабраць зараз вельмі цяжка, бо вышывальныя ніткі зараз робяць ужо трошкі інакшымі. Можна выкарыстоўваць вязальныя ніткі тонкія. Яны таксама будуць вельмі прыбліжаныя да аўтэнтычных нітак. Вось, можна рознага усякага вось такога паспрабаваць, паглядзець, што будзе зручней, што будзе пасаваць, бо кашулі з розных мясцовасцей, яны ўсе вельмі розныя. Там у кожнай кашулі ўсё па-свойму. З колерамі таксама даволі складана, бо зараз яны ўсе сучасныя, даволі яркія. Калі хочаце дасягнуць вось такога эфекту музейнасці, то можна паспрабаваць іх трошкі вымашаць у якім-небудзь адбелівацелі, і тады, магчыма, будзе вось такі захаваны эфект музейнасці. З чорнымі ніткамі трошкі прасцей, бо часам музейныя рэчы, яны у чорных вось гэтых вышытых элементах маюць ужо не чорны, а больш шэры колер. Таму, калі хочаце такі эфект выцвеўшай кашулі старой, то можна выкарыстаць замест чорнай у арнаменце шэрую нітку. Такім я таксама адзін раз займалася, рабіла вітэбскі фартушок, і вось там мы з дзяўчынай вырашылі, што хочам дасягнуць вось гэтага музейнага эфекту і замяніць чорны класічны колер на шэры. Увогуле, кожная рэч, яна унікальная, і яна па-свойму простая і па-свойму складаная. Бывае, што ты глядзіш на гэты строй і думаеш: ой, я гэта зраблю за месяц, гэта будзе вельмі проста і хутка. А насамрэч яно так не атрымліваецца, бо там у працэсе з'яўляюцца нейкія такія каверзы, якіх вельмі цяжка гэта ўсё зрабіць, патрапіць і атрымаць асалоду ад гэтага. Бывае наадварот, строй падаецца вельмі цяжкім, а у выніку атрымліваецца, што ўсё прайшло вельмі хутка і добра. Месяц гэта вельмі хутка. Увогуле, за месяц можна пашыць толькі кашулю, і то гэта калі рабіць яе кожны дзень, там практычна як мінімум па 3 гадзіны ў дзень.
Увогуле настрой трэба як мінімум 2-3 месяцы. Ну і гледзячы, канешне, ад складанасці строя, ад колькасці вышыўкі ў ім, аздаблення і цяжкасці вось гэтых усіх элементаў. Бывае, там нешта патрабуе нейкага такога спецыфічнага крою ці нейкай такой вельмі складанай тэхнікі, і гэта, канешне ж, займае час. Канечне, калі не мець ніякую працу, нікуды не хадзіць і займацца менавіта толькі рэканструкцыяй ці толькі вышыўкай, то гэта ўсё скарачае час, які патрэбен на вышыўку той жа кашулі ці чаго-небудзь яшчэ. Але людзі заўсёды імкнуліся скончыць справу да вялікіх святаў, да пастоў. І чуў нават нехта такую гісторыю, што па вясне людзі прыйшлі ў сваты да нейкай дзеўкі, але ў яе ў хаце яшчэ стаялі наснаваныя кросны. Яны паглядзелі, што кросны што ткацтва яшчэ не скончана, і падумалі, што такая гаспадыня ў хаце не патрэбна, развярнуліся і сышлі. Мне было цікава саткаць тканіну для сябе. І першае, што я зрабіў, гэта была тканіна для галіфэ і для камізэлькі. Я пайшоў у дом рамёстваў і пачаў хадзіць на заняткі. Гэта было вельмі доўга, і сваю тканіну ткаў амаль год. Тут было каля 6 метраў тканіны на 70 сантыметраў шырыні. У гадзіну я мог выткаць прыкладна 30 сантыметраў. У кожным раённым музеі, нават у некаторых школьных музеях, па вёсках, заўсёды можна знайсці якія-небудзь кашулі, спадніцы, можна знайсці фартухі і паясы. Можна знайсці што заўгоднае, а гэта ўсё адфатаграфаваць, зрабіць схему і па схеме ўжо зрабіць вышыўку. Вось гэта моя самая такая шматвышытая кашуля ў маёй калекцыі. Гэта украінскае Палессе. Яна ўся вышыта. Вось тут вельмі багата вышыўкі на рукавах, вышыўка процягам. Таксама ёсць элементы крыжыка, таксама крыжык на манжэтах і на каўняры. Каўняр яшчэ аздоблены вось такім абмётачным швом. І дадаткова яшчэ ёсць вышыўка роспісам. Кашуля атрымалася вельмі такая багатая, вельмі прыгожая і такая сапраўды вельмі святочная. Зараз мы можам выкарыстоўваць электрычныя швейныя машынкі. Зараз мы можам набываць тканіну ў крамах. Раней людзі такую магчымасць не мелі, яна была вельмі абмежаваная. Але калі ў людзей 100 гадоў назад з'яўлялася тая самая швейная машынка Зінгер, яны карысталіся. Яны не казалі, што гэта нетрадыцыйна ці гэта неправільна. Яны карысталіся тым, чым могуць. Таму лічна я лічу, што традыцыя гэта тое, што робіць жыццё людзей прасцей. Бо людзі заўсёды да гэтага імкнуліся. Замаўляюць і звяртаюцца за дапамогай па традыцыйны строй, канешне, у большасці маладыя дзяўчаты, вось ва ўзросце 20-30 гадоў, бывае, што і жанчыны ва ўзросце таксама. Зараз я бачу, што вельмі багата людзей зацікаўлена беларускай традыцыйнай культурай, і гэта ахоплівае вялікую такую розніцу ўзростаў. То бок гэта можа быць і дзяўчына 18 гадоў, і жанчыны там умоўна 50 гадоў. Мужчыны таксама часам замаўляюць. Гэта ўжо такія збольшага, канешне, дарослыя мужчыны, не маладыя хлопцы, але такое таксама даволі часта сустракаецца. Ёсць нават мужчыны, якія звяртаюцца па дапамогу са схемай, а вышываць ужо плануюць самі. У мяне была і такая гісторыя, што мужчына хацеў вышыць сабе кашулю, і ён папрасіў дапамагчы расшыфраваць яму гэту схему па фотаздымку, і вось ён пайшоў сабе сам вышываць. Тым больш людзі замаўляюць і просяць, каб ім дапамаглі не толькі з кашулямі, а справа яшчэ кранаецца і спадніц, і гарсетаў, і вясельных вянкоў. Тут нельга сказаць, што робяцца толькі кашулі, ці там мы зрабілі столькі-то кашуль за год, але трэба ўлічваць, што паміж гэтымі кашулямі яшчэ рабіліся і спадніцы, і тыя самыя гарсеты. Я насамрэч вельмі люблю строі розных краін, не толькі беларускія, вось украінскія строі, гэта проста для мяне нешта такое вельмі любімае, вельмі такое класнае, я вельмі люблю гэта рабіць. Вось гэты вянок, гэта моя была такая першая спроба зрабіць
украінскі вянок Адэскай вобласці. Это у іх такая фірмовая фішка, вянок з вось гэтымі цукеркамі, яны іх называюць. Бо яны маюць па форме вось такі выгляд гэтых абгорнутых цукерачак. І я спрабавала пад сваю калекцыю украінскіх строяў стылізаваных зрабіць такі максімальна падобны на аўтэнтычны гэта традыцыйны адэскі вянок. Вось такі ён атрымаўся. Канешне, не ідэальны, але як магла, так зрабіла. Першая спроба была. А гэта ён ужо такі больш універсальны, падыдзе пад любы строй, і украінскі, можа быць, і расейскі, і беларускі у любога рэгіёну, ну, практычна любога. Бо ёсць, канешне, свае мясцовыя фішкі, але збольшага такія васковыя вянкі, яны былі папулярныя амаль па ўсёй Беларусі. Вянкі насілі на вяселле дзяўчаты, канешне ж. Гэта быў такі адзіны дзень, калі дзяўчына магла апрануць гэты вянок, такі, ну, максімальна святочны, такі вясельнага выгляду. Канешне, там сплесці вянок з жывых кветак і апрануць яго на святам яна магла там у любым годавым цыкле. На купалле вось таксама насіліся вяночкі, але менавіта вось такі васковы вянок насіўся менавіта на вяселле. Пасля вяселля дзяўчына ўжо павінна была пакрыць галаву хусткай альбо наміткай. Збольшага яны робяцца з папяровых кветачак, гэта альбо гафраваная папера, альбо звычайная папера ці каляровы картон таксама можа быць. Потым ён пакрываецца гарачым воскам. Таксама вось дадаецца вось такія вітыя элементы з дроту, абгорнутыя гафрыраванай паперай. Тут ужо фантазія у людзей працавала добра, тут ужо і кветачкі, і вось гэтыя цукеркі папяровыя, і стужкі, і нават шкляныя пацеркі вось гэтыя таксама выкарыстоўваліся вельмі актыўна для вырабу вянкоў. Наша вяселле было ў традыцыйных строях. Гэта была наша агульная задумка. Бацькі нашы ўспрынялі гэта вельмі спакойна. Яны вырашылі, што гэта наша вяселле, гэта наша жыццё, нават не спрачаліся з намі. Мае браты таксама былі ў кашулях. Маці Дзяны таксама была ў строі. Мы рабілі сабе традыцыйныя строі вось нашага гэтага панямоння любімага гарадзеншчыны. Ну, там, канешне, была такая трошкі зборка рэчаў з копій з музеяў розных мясцовасцей, там штосьці з Наваградка, штосьці з Гародні, штосьці там з Вілейкі, але я думаю, што ў агульным складзе можна гэта назваць панямонскім строем. Прыдумляць я не надта люблю. Я люблю вось такую прям дакладную рэканструкцыю. Вось бярэш нейкі музейны экспанат ці фотаздымак з музейнага экспаната і падбіраеш нітачкі точ-точ такога ж колеру, такой жа тэкстуры і робіш вось адзін в адзін тое самае. Я люблю менавіта такім займацца. Чым у асноўным на бердзічку, на дошчачках таксама. Канешне, сткаць паяс на кроснах гэта даўняя такая мара, але пакуль магчымасці няма дабрацца да гэтых кроснаў. Паставіць у хаце, на жаль, не можам. Месца вельмі мала. У нас ёсць мара пабудаваць хату і зрабіць у ёй асобнае памяшканне, якое можна было б адвесці пад майстэрню. І каб у ёй таксама можна было выставіць некалькі манекенаў, апрануць іх усе ў строі, каб гэта быў як такі невялічкі міні-музей у сваёй хаце. Гэта хацелася б зрабіць дзе-небудзь на гарадзеншчыне ці каля, можа, самой гародні. Для мяне быць майстрам гэта магчымасць зрабіць сабе што заўгодна, калі заўгодна і з чаго заўгодна. Бо калісьці яшчэ ў мяне такой магчымасці не было, і я там бачыла нейкую рэч, там, ну, неважна дзе, ў інтэрнэце, там на чалавеке, і разумела, што вось я такое хачу, але дзе мне гэта знайсці? А зараз я разумею, што я магу сабе зрабіць усё, што захачу і калі захачу. І гэта вельмі прыемна. Адзінае, што часу на ўсё не хапае, і нейкія праекты так і застаюцца толькі на ўзроўні праекта ў галаве і не даходзяць да матэрыяльнай такой адзінкі, таму гэта вельмі сумна. Але прыдумак у нас яшчэ вельмі шмат, і я ўпэўнена, што мы будзем займацца не толькі беларускімі строямі, але і чымсьці яшчэ цікавым.
Быць майстрам гэта ўсё ж такі для мяне нешта большае, чым проста нешта рабіць. Гэта магчымасць не баяцца спрабаваць нешта новае і магчымасць аднавіць нешта старое, чым ужо зараз збольшага людзі не карыстаюцца. Ці думаюць, што гэта не патрэбна, ці што гэта не модна. Гэта кранаецца не толькі вопраткі, але увогуле усяго. Бо, напрыклад, калі нешта кранаецца таго, што можна набыць завадское ці набыць зробленае рукамі, я ўсё ж такі пастараюся дастаць тое, што было зроблена рукамі, ці пастараюся зрабіць гэта самастойна. Кашуля вышытая крыжыкам з раслінным такім мінімалістычным арнаментам. Таксама па рукаву упрыгожана зборкай пупламі. Манжэты вышыты лікавай гладдзю у спалучэнні з крыжыкам, а гарлавіна такім звычайным такім дэкаратыўным шовчыкам. Саян, які пашыт з шарсцяной тканіны, тоненькай такой прыгожага фіялетавага колеру, па падолу упрыгожаны шматлікімі зашчыпамі, ніз падшыты каляровай баваўнянай тканінай. Мае такі кант з шаўковай чорнай тканіны і зашпільваецца на металічныя гузікі. Чорны фартух з ільну упрыгожаны панізу вышыўкай крыжыкам з раслінным арнаментам у такой прыгожай фіялетава-ружовай каляровай гамме і панізу падшыты чорнымі карункамі з бавоўны. Ну і завяршаюць вобраз прыгожыя аўтэнтычныя шкляныя пацеркі. Мой прапрапрадзед, ён зваўся Марцін. Ён меў сваю мануфактуру такую невялічкую, сваю майстэрню, і ён займаўся пашывам адзення для людзей. Гэта было на пачатку 20-го стагоддзя, там у 20-40-е гады ён працаваў. Ён меў багата вучняў, багата шыў, і я у гонар гэтага дзеда вырашыла назваць Марцін шые. А ліса проста таму, што гэта такая, можна сказаць, душэўнае становішча, татэмная жывёла. Таму і на лагатыпе ліс шые за швейнай машынкай, за зінгерам.